Як Лукашэнку панесла на публічным выступе, навошта ён узяў з сабой малодшага сына, а таксама што вядома пра смерць міліцэйскага начальніка і прымусовую пенсію вядомага мільянера. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння другі дзень расійскай камандзіроўкі Лукашэнкі і працягнуўся ён выступам перад так званымі сенатарамі. Калі коратка, то Лукашэнка ў чарговы раз панаракаў на захад, пахваліў саюзную дзяржаву як унікальнае аб'яднанне, якое не мае аналагаў ва ўсім свеце, і цяпер ужо парадаваўся санкцыям, ну і загаварыў пра ўваходжанне Беларусі ў склад России. Все подходят по старинке и в России, и в Беларуси. Вот союз Беларуси и России, союзное государство. Где оно? Что сделали? Когда это будет? Слушайте, а что вы хотите? Что когда будет? Когда Россия войдет в состав Беларуси или наоборот Беларусь войдет в состав России? Ребята, этого вряд ли будет в ближайшее время. И если мы будем в этом плане ломиться в эту открытую дверь, мы погубим все, что мы сделали. Акрамя таго, ў другі раз за 2 дні прагучала, што калі беларусы за Лукашэнку, то значыць яны аўтаматычна і за Расію. Увогуле паклоны і падзякі расіянам, а таксама запэўніванні ў сваёй вернасці займалі вялікую частку гэтага маналога. Но никто из вас не скажет, что в самые трудные времена, даже если нас завоевывали там поляки и еще кто-то, мы были не с русскими людьми, не с россиянами. Мы всегда смотрели в эту сторону, потому что наш народ четко понимал, что здесь наше счастье и здесь наше будущее. Не потому, что я тут герой такой. Цікава таксама, што ў Лукашэнкі і па сёння баліць за 2020 год. Напрыклад, яму не дае спакою тое, што на пратэст выйшлі паспяховыя і забяспечаныя людзі, як тыя ж айцішнікі. І цяпер ён прыдумаў для сябе новую канспіралагічную тэорыю, чаму так адбылося. Прычым адметна, што ў волю саміх людзей ці свае памылкі ён па-ранейшаму верыць адмаўляецца. Я всегда задавал себе вопрос, как так могло быть? Я фактически благодаря такому волевому решению создал этот факт. Стянули и в России, и в Беларуси, и в Европе самых опытных, лучших людей. Создали условия. И они тогда почти первыми выступили против этой власти. Все очень просто. Не они. Это оттуда их материнские компании давали команду этим группам, которые в парке были созданы. Они зарабатывали, конечно, немалые деньги, это правда. Налоги они платили небольшими, мы их поддерживали. Небольшие, мы их в этом плане поддерживали. Но там дали в Америке команду бомбить по этим направлениям. Шло финансирование прежде всего. И на улице вывалили в первых рядах, в том числе они. Ну і як заўсёды, час ад часу Лукашэнка адрываўся ад паперкі і яго пачынала несці. Верная Наталья Эйсман такія моманты само сабою не публікавала, а вось расіяне шкадаваць Лукашэнку не сталі. І паказалі, як ён, не саромеючыся ў выразах, разважае пра падрыхтоўку будучых пакаленняў. Я многое сделал для того, чтобы прокатать некоторых губернаторами по земле, простите меня, говорю, по говну вы должны походить, чтобы понимали запах его. Ну, вам же нельзя так говорить. Ну, можно, это же... Вам все можно, Можно. Ці новыя развагі Лукашэнкі пра свой фінал. Пришел новый премьер, министры толковые, но исключительно новое поколение. Я это обещал. Слушай, ну не должно так. Ну мы ж не вечные. Ну, Валентина Ивановна, ну не вечные. Мы же не вечные. Скоро... Александр Ильич, дай вам здоровья, сил на многие-многие... Валентина Ивановна, ну вы же знаете... Прычым, гаворачы пра апошнія выбары, Лукашэнка зноў заявіў, што ён нібыта зусім не хацеў на іх ісці, але ж яго угаварылі. Цікава таксама, што ў Крэмль Лукашэнка прыкаціў з рэменем люксавага французскага брэнду «Эрме». У нас яго часцей называюць проста «Гермес». Такі аксесуар каштуе ў раёне $1000. Гэта можа і не такія вялікія грошы, але ж нешта французскі люкс не вельмі адпавядае нядаўнім выказванням самога Лукашэнкі. Лен – это будущее. Вы видите, цены начали расти. Люди все больше и больше к этим натуральным тканям склоняются. Ну, кроме белорусов. Белорусы не понимают. Белорусы рвутся за Гуччи, там, Версачи и прочее.
Свое надо носить. Знаходзячыся ў Маскве, Лукашенко таксама паспяхова павырашаў яшчэ некалькі набалелых пытанняў. Напрыклад, ён адкрыта папрасіў Пуціна, каб Росатом пабудаваў у Беларусі другую атамную электрастанцыю. Адметна, што раней расійскі бок ставіўся да гэтай ідэі даволі скептычна, але ж цяпер расіяне бяруць пад казырок і кажуць, што пытанне ўжо ўзялі ў прапрацоўку. Зараз справа засталася за лукашэнкаўцамі. Яны павінны вызначыцца, чаго хочуць. Ці гэта будзе трэці энергаблок на Астравецкай АЭС, ці ўсё ж яшчэ адна цалкам новая электрастанцыя. Нагадаем, што фінансаванне, так як і першай станцыі, будзе ажыццяўляцца расійскімі грашыма. Для ўвядзення Астравецкай АЭС Беларусь атрымала ад Масквы крэдыт на 10 мільярдаў даляраў. Пазней Лукашенко хваліўся, што крэдыт патрацілі не ўвесь і што станцыя абышлася значна танней, у суму каля 7 мільярдаў. Што з гэтага ўсяго атрымаецца, пакуль пытанне адкрытае, бо першая АЭС, якую з помпай адкрылі ў 2020 годзе, перыядычна ўстае на рамонт у аднаго, а то і адразу двух энергаблокаў. Ну, не ўсё гладка з тарыфамі на электраэнергію для беларусаў. Пасля запуску атамнай станцыі яны не падаюць і нават не стаяць на месцы, а толькі растуць. Апошняя пастанова лукашэнкаўскага ўрада на гэты год увогуле падняла тарыфы на электрычнасць адразу на 11%. Праўда, і тут у Лукашэнкі ёсць хітры план, бо ён хоча за расійскія грошы пабудаваць другую станцыю на Магілёўшчыне, каб пасля прадаваць частку электраэнергіі самім жа расіянам. Ну і таксама заўважым, што хоць Лукашенко і пацягнуў за сабою Маскву малодшага сына, але таго амаль што не было бачна на фота ці відэа. Так што чаму бацька павёз Мікалая ў гэтую выключна дзелавую паездку, пакуль што застаецца таямніцай. Яшчэ адзін міліцэйскі кіраўнік памёр маладым. Ва ўзросце 49 гадоў сканаў былы начальнік аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі ў Мінску Дмітрый Сёмкаў. Як звычайна, прычыну смерці не агучваюць, але ў ведамственнай газеце «На стражы» апублікавалі некралог. З яго вынікае, што сілавік даслужыўся да звання падпалкоўніка, але цяпер быў у запасе. Лукашенко адправіў на пенсію вядомага беларускага мільянера. Па нашай інфармацыі, дзяржава нацыяналізавала буйны машынабудаўнічы холдынг «Амкадор», які належаў бізнесмену Александру Шакуціну. Сам па сабе «Амкадор» — гэта прадпрыемства з амаль 100-гадовай гісторыяй. Першы завод сённяшняга холдынга быў заснаваны ў 1927 годзе і выпускаў цацкі. Пасля профіль вытворчасці некалькі разоў мяняўся, пакуль не было вырашана спыніцца на стварэнні камунальнай, дарожна-будаўнічай, лесанарыхтоўчай і сельскагаспадарчай тэхнікі. На пачатку 2000-х «Амкадор» перайшоў пад кантроль сябра Александра Лукашэнкі Шакуціна і яго непальскіх бізнес-партнёраў. Станам на 2020 год Шакуцін кантраляваў 76% акцый «Амкадора» як фізічная асоба і як саўладальнік кампаніі «Наванэп» і «Спамаш». У дзяржавы на «Амкадоры» заўсёды заставалася невялікая мінарытарная доля каля 7%, і такі нюанс у структуры ўласнасці з улікам асабістых адносін Шакуціна і Лукашэнкі быў яўным плюсам. «Амкадор» мог карыстацца таннымі грашыма, атрымліваючы крэдыты па льготных стаўках як для дзяржаўных прадпрыемстваў. На цяперашні момант «Амкадор» аб'ядноўвае 27 прадпрыемстваў, у тым ліку 19 заводаў. Працуе там каля 7000 чалавек. Камерцыйныя справы ў прадпрыемства маглі б ісці нармальна, але яго ўласнік дапусціў шэраг фатальных пралікаў, заняўшыся непрофільным бізнесам на заёмныя сродкі. Напрыклад, Шакуцін улез у будоўлю мегабізнес-цэнтра «Шантар-Хіл», які не могуць скончыць ужо больш за 10 гадоў. Прычым для таго ён выкарыстоўваў кітайскія грошы, ажно 120 мільёнаў даляраў, якія трэба вяртаць. Таму пасля пачалася бясконцая карусель з перакрэдытаваннямі. У выніку «Амкадор» хоць і меў пэўныя поспехі на расійскім рынку, але для беларускай дзяржавы стаў баластам, бо холдынг не мог разлічвацца ні па льготных крэдытах у беларускіх банках, ні нават пачаць выплачваць цела доўгу па вялікім кітайскім крэдыце. Прычым тыя кітайскія грошы па сутнасці сталі праблемай беларускага міністэрства фінансаў, таму што былі ўзяты пад гарантыі ўрада. Ну а цяпер для Шакуціна наступіў сумны фінал, бо на фоне невырашальных фінансавых праблем холдынг «Амкадор» быў фактычна нацыяналізаваны беларускай дзяржавай. Яго далучылі да Белаза і цяпер падбіраюць новага кіраўніка. Прозвішча былога гаспадара Александра Шакуціна знікла нават са спіса акцыянераў. Праўда, ён змог вырашыць усе пытанні без заездаў у СІЗА, што для бізнесменаў сённяшняй Беларусі ўжо няблага. Цяпер, магчыма, Шакуцін скіруе свае інтарэсы на Расію, дзе ўжо працуюць некалькі заводаў і дылерская сетка «Амкадора». Калі бізнесмен юрыдычна рыхтаваўся да такога павароту свайго лёсу, то ён у якасці сціплага мінарытарыя зможа працягваць камерцыйную дзейнасць на аскепках сваёй былой імперыі.
Як бы Лукашенко не крычаў на чыноўнікаў і кіраўнікоў заводаў, але беларуская прадукцыя мае вялікія праблемы нават на расійскім рынку. Цяпер стала вядома, што з продажам туды аўтобусаў МАЗ адбываецца сапраўдная катастрофа. За першыя 2 месяцы гэтага года расіянам прадалі ўсяго толькі 15 беларускіх аўтобусаў, і гэта амаль у 10 разоў менш, чым за той жа перыяд год таму. Тады было прададзена 147 МАЗаў. Можна было б падумаць, што гэта звязана з праблемамі гэтых аўтобусаў, бо ўсё ж МАЗы гараць на вуліцах і Расіі і Беларусі амаль рэгулярна. Але ж не, бо складанасці адчуваюць і іншыя беларускія вытворцы. Напрыклад, Белкамуннаш не прадаў сёлета ў Расійскую Федэрацыю ніводнай машыны, а аўтобусаў маркі Нёман за 2 месяцы рэалізавана ўсяго толькі 2. Часткова зніжэнне продажаў звязана з агульным спадам попыту на аўтобусным рынку Расіі, але падзенне закранула амаль усе брэнды за выключэннем кітайцаў. Кітайскі завод Golden Dragon наадварот толькі павялічыў свае пастаўкі ў Расію. Як выглядае народнае апалчэнне Александра Лукашэнкі? Здымкі з вучэння ў Гомельскай вобласці паказала мясцовая дзяржаўная прэса. Зборы ідуць цягам гэтага месяца ў некалькіх раёнах Гомельшчыны. Трэніруюць гэтых баявых пенсіянераў інструктары з беларускіх унутраных войскаў, то бок тыя ж трэнеры, якія працуюць з байцамі АМАП і Губазіка. Удакладняецца цытата, што добраахвотнікі народнага апалчэння вывучылі сучасныя сродкі сувязі, парадак правядзення нагляду транспартнага сродку і прайшлі разведвальную падрыхтоўку. Плануецца, што ў выпадку вайны менавіта гэтыя апалчэнцы мусяць займацца аховай аб'ектаў ці партызаніць у лясах. Рэйд амапаўцаў і службы міграцыі прайшоў у калодзішчах. Па выніку затрымалі нелегальных мігрантаў з Кеніі, Самалі, Пакістана і Афганістана. Агулам 23 чалавекі. Міліцыя паведамляе, што замежнікі заехалі ў Беларусь наземным транспартам з Расіі, а канчатковай кропкай іх маршруту павінен быў стаць Еўрасаюз. У выніку ўсе мігранты былі дэпартаваныя з Беларусі, і цяпер сілавікі шукаюць арганізатараў і памагатых канала міграцыі. Сварка студэнта і выкладчыка скончылася турмой. У адным з мінскіх каледжаў узнік канфлікт паміж педагогам і 16гадовым навучэнцам. У якасці аргумента юнак дастаў з партфеля нож і пасля моцна пашкадаваў, бо на яго выклікалі міліцыю, якая высветліла, што ў тым партфелю быў не толькі нож, а яшчэ і 12 пакуначкаў з псіхатропамі. У выніку падлетка адправілі ў СІЗА, і цяпер на яго завялі справу за распаўсюд наркатычных рэчываў. 16гадоваму хлопцу пагражае да 12 гадоў калоніі. У Беларусі з'яўляецца ўсё больш помнікаў рускаму свету і СССР. Памочнік Пуціна, а таксама былы міністр культуры, а цяпер кіраўнік расійскага ваенна-гістарычнага таварыства Владзімір Мядзінскі, урачыста адкрыў у Мінску помнік салдатам расійскай імператарскай арміі, якія загінулі падчас Першай сусветнай вайны. На стэле размясцілі герб расійскай імперыі, але гэтага чыноўніку падалося мала. Цяпер ён хоча паставіць у Беларусі яшчэ 2 новыя помнікі. Першы савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму, а другі расійскаму фельдмаршалу Івану Паскевічу. Гэтае пытанне Мядзінскі ўжо абмеркаваў з кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыем Крутым. Хто такі Ракасоўскі, у прынцыпе, і так усім зразумела, а вось фельдмаршал Паскевіч асоба менш вядомая. Між тым, гэта душыцель лістападаўскага паўстання 1830-31 гадоў, якое разгарнулася на тэрыторыях сучасных Польшчы, Беларусі і Літвы. Тады паўстанне было жорстка падаўлена, і расійскія ўлады ліквідавалі усе прывілеі каралеўства польскага. На тэрыторыі сучаснай Беларусі пачалася русіфікацыя, уніяцкая царква была ліквідавана, многіх удзельнікаў паўстання саслалі ў Сібір, а іншым прыйшлося эміграваць. Пазней, у 1849 годзе Паскевіч падавіў і венгерскае нацыянальнае паўстанне ў Аўстрыйскай імперыі. Ужо будучы імператарскім намеснікам у Польшчы, Паскевіч выкупіў у Румянцевых палаца-паркавы комплекс у Гомелі. Пазней там пахавалі яго парэшткі. Прыйшла вясна і пачалі прачынацца мядзведзі. У Гродзенскім зоапарку паказалі звяроў і расказалі, што ў залежнасці ад пароды, умоў ці ўзросту мядзведзі праводзяць спячку вельмі па-рознаму. Напрыклад, мядзведзі Маша і Лёша, якія правялі сваю першую зіму ў дарослым вальеры без ацяплення, па-сапраўднаму так і не заснулі за ўсю зіму. Іншыя мішкі пайшлі ў спячку яшчэ ў лістападзе і правялі ў ёй больш за 3 месяцы. Прычым некаторыя звяры ў цёплае надвор'е прачыналіся, пасля чаго выходзілі на вуліцу трохі паразмяцца, а затым ішлі спаць далей. Даўжэй за ўсіх валяліся ў берлогах экзатычныя для Беларусі гімалайскія мядзведзі. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.